На шляху укоренення інноваційних рашэнняў інфармацыя набывае важную ролю, а яе крыніцы становяцца гарантам паспяховага развіцця навукова-тэхнічнай і інновацыйнай дзейнасці. У такім меркаванні сыходзяцца бібліятэкары Беларусі і Гродзеншчыны ў прыватнасці. З мэтай папулярызацыі інфармацыйных рэсурсаў спецыялісты прапануюць шэраг ініцыятыў, скіраваных на падтрымку сучасных тэхналогій. Напрыкладу, у Гродзенскай навукова-тэхнічнай бібліятэцы гэтым часам дзейнічае кансультацыйны цэнтр па пытаннях інтэлектуальнай уласнасці. Адмысловыя фонды ўтрымліваюць каля 3 мільёнаў дакументаў, патэнты, як замежныя, так і айчынныя, нарматыўна-прававыя акты і публікацыі. Уся інфармацыя з'яўляецца часткай рэспубліканскай электроннай сеткі, якой актыўна карыстаюцца распрацоўшчыкі, навукоўцы, прадстаўнікі дзяржаўных арганізацый і прыватнага бізнесу. Республиканский патентный фонд – это изобретение всего мира. В целом ресурсов более 55 миллионов. Причем половина из них, больше половины – это зарубежная информация. И сегодня можно посмотреть, занимаясь любой проблемой, что нового передового есть в мире. Не только у нас, не только в странах Содружества СНГ, да, но и во всем мире. И именно библиотека дает достоверную информацию. Вынаходніцтвы і іх далейшае укараненне. Такая задача з'яўляецца прыярытэтнай для эканомікі Беларусі. У інновацыйным працэсе упэўнены эксперты навукова-тэхнічныя бібліятэкі краіны маюць вялікую вагу. Дзякуючы сабранаму архіву з дакладнай актуальнай інфармацыяй аб сусветных і айчынных тэндэнцыях развіцця інновацыйных ідэй. Республика Беларусь идет по пути инновационного развития. И в этом направлении у нас уже сделаны очень многие шаги. И, конечно, в этом процессе очень важна информационная поддержка. Опять же, знать, какие инновации у нас в других странах, для того, чтобы понимать, куда нам дальше двигаться. И для того, чтобы у нас было сегодня благополучный и успешная деятельность в республике, нам нужно смотреть на несколько шагов вперед и понимать, что будет востребовано завтра.